Мы працягваем наши сустрэчы ў межах семінара «Інтэлектуальная гісторыя посткамунізма». Ён пачаўся ажно 3 гады таму, досыць даўна, можна сказаць, у папярэдняй эпосе, калі можна было збірацца як бы ў прэс-клубе, вжывую, як бы здымаць всё гэта, размяшчаць на Фейсбуку, ну і дыскутаваць вжывую. І там Пётр Рудкоўскі таксама браў удзел. Гэтыя часы ўжо прыгадваюцца, ну не тое, што з ностальгіяй, а прыгадваюцца як нейкая нерэальнасць. То есть настолькі всё змянілася за гэтыя часы. Ну, але тым не менш, тут у Зуме мы вяртаемся, і тэма нашай сённяшняй сустрэчы гэта ідэнтычнасць, работа з ідэнтычнасцю, палітыкі ідэнтычнасці. Пётр прачытаў у беларускім калегіуме некалькі год таму надзвычай цікавы курс пад назвай «Прагматыка ідэнтычнасці», дзе ён прапанаваў як бы зусім іншы, як бы канцэптуальны інструментар, чым звычайна звязваецца як бы з гэтай праблематыкай. Ну і я пару словаў таксама скажу в якасці ўступа, чаму палітыка ідэнтычнасці. Тут крышачку кантэкст з аднаго боку актуальны, з іншага боку, калі браць беларускую перспектыву, крышачку анекдатычны. Калі напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х развальваўся Савецкі Саюз, і беларускі нацыянальны праект атрымоўваў як бы своеасаблівы другі старт. То есть мы разумелі, што як бы шмат якія рэчы, якія недарэалізаваныя в савецкую эпоху, прыціснутыя савецкасцю, цяпер маюць шанец як бы разгарнуцца. І в гэты момант была як бы патрэбная рэфлексія і такое, скажем, рэфлексіўнае канструяванне, можа быць, канцэптуальнаму уяўленне гэтых мадэляў патэнцыйных беларускай нацыі. Ну і пачыналася першая рэфлексія над беларускім праектам і беларускім нацыянальным як бы праектам у тым ліку. І мы сутыкаліся з тым, што ў гэты самы момант в еўрапейскім кантэксце тэматыка нацыі, нацыяналізма і нацыянальных праектаў была табуявана. То есть гаварыць пра нацыянальны праект як бы лічылася кепскім інтэлектуальным тонам перадусім, нібыта там эпоха нацыяў засталася ў 19 стагоддзі, і мы в такой дурацкай сітуацыі в 90-х апынуліся. Мы спрабуем як бы апісаць саміх сябе, спрабуем гаварыць пра сябе, а тыя тэрміны, тыя канцэпты, якіх мы вымушаны пра сябе расказваць, аказваюцца табуяванымі. І гэта цягнулася ажно да канца 90-х, пакуль не з'явілася посткаланіяльная тэорыя, якая крышачку там як бы дала жару, як бы і паставіла ўсё на свае месцы, у тым ліку з гэтымі спазніўшымися як бы і з ідэяй там як бы нацыі, нацыяналізму, гэта праекты 19 стагоддзя. І як бы мне здаецца, што сёння мы сутыкаемся другім крокам з той же самай сітуацыяй у дачыненні да беларускай ідэнтычнасці. Калі мы пачынаем думаць, якая рэальная работа можа адбывацца на сёння в кантэксце нацыянальнага праекта, мы самі сабе як бы даем адказ, што хутчэй за ўсё гэта работа з ідэнтычнасцю. Работа там с міфамі, работа там са стэрэатыпамі, з каштоўнасцямі, з нормамі, з гісторыямі новымі, якія паўстаюць. І ў гэты самы момант як бы мы абнаружваем, што сам тэрмін ідэнтычнасць паступова пачынае набываць такія ж адмоўныя канатацыі, як в свой час там тэрмін нацыянальны праект, нацыяналізм у 90-е. А менавіта з-за гэтай няшчаснай палітыкі ідэнтычнасцяў ці палітыкаў ідэнтычнасці
ну вот якія цяпер на слуху і якія бачацца як увасабленне всяго самага дрэннага, што ёсць як бы у сучаснай палітыцы. Вот, сорі за, может быть, за такі ўступ. Гэта я як бы, Пётра, крышачку для цябе расказваю матывацыі зварота, да? Але ну, ясна, што ты зусім не абавязаны вот, ісці в рэчышча гэтай логікі, так бы, а ты можаш ну, прапанаваць сваю як бы сетку, сваю перспектыву, ну і хутчэй за ўсё будзеш як бы гэта рабіць. Пасля чаго я перадаю як бы табе слова. Ну, представлять як бы тебе не трэба. Я думаю, что все ведаюць як бы дырэктар БІСа, ужо не тэолог, як бы, але все яшчэ філосаф і аналітык. Ну, з Італіі, якая знаходзіцца в Варшаве, вот, до нас. Як бы, калі ласка. Я адключаюся пакуль. Дзякуй, Ігор, і добры вечар, спадарству. Насамрэч, вельмі добры уступ, ва ўсякім разе для мяне дапамог упарадкаваць свае думкі і стварыць такі адпраўны пункт, бо акурат ты згадаў пра гэтыя контраверсіі ці непаразуменні вакол сэнсу нацыянальнай ідэнтычнасці. Ну, гісторыя доўгая, як хацелася сказаць, як свет, ну, трэба сказаць трошки сціплей, гісторыя доўгая, як сучасная эпоха, то бок і у 80-х, і 90-х, ну і цяпер ёсць гэтыя контраверсіі наконт сэнсу, патрэбнасці, важнасці нацыянальнай ідэнтычнасці. Ну і вельмі часты закід наконт вось гэтай ідэі з'яўляецца такі, што вельмі шмат канфліктаў вакол гэтага. Тут і балканскія войны, тут і у міжваенны час паўсталі шмат паўстала дыктатураў на глебе нацыянальнай палітыкі. Ну, там Гітлера можна у нейкай ступені ў гэты нут, у гэтую плынь там ідэнтычнаснай палітыкі прыплесці, хоць тут шмат было б засцярогаў. Вось, ну, карацей кажучы, шмат праблемаў за нацыянальнай ідэнтычнасці. Ну і што тут можна адказаць? Можна адказаць тое, што таксама шмат праблемаў, напрыклад, з прыватнай уласнасцю. Шмат праблемаў з любоўю, каханнем. На глебе кахання нярэдка ўзнікае зайздрасць, рэўнасць. На глебе рэўнасці шмат злачынстваў адбываецца і магчыма, і будзе адбывацца. На жаль, вось, ну, калі браць тую самую прыватную уласнасць, гэта такі для мяне больш зручны прыклад, таму што гэта рэч, которая ну, добра канцэптуалізавана на грунце эканамічнай тэорыі. Вось. І таксама можна знайсці аналагі контраверсій. Левыя рухі, марксісцкія рухі, постмарксісцкія, ленінізм, савецкая сістэма у значнай ступені палягала ў тым, каб пераадолець гэтую адвечную праблему з прыватнай уласнасцю. Ну, столькі праблемаў з гэтай прыватнай уласнасцю, давайте створым калектыўную уласнасць і пазбавімся ўрэшце ад гэтай першапрычыны усялякага зла. Ну, тут шмат словаў не патрэбна, каб зразумець, наколькі тупіковае такое мысленне і наколькі рацыянальнае, разумнае, здаровае, альтэрнатыўнае мысленне, которое палягае ў тым, што так, ёсць пэўная крыніца рызыкі ў прыватнай уласнасці, але давайте паспрабуем так арганізаваць гэту прыватную уласнасць, каб мінімалізаваць гэтыя рызыкі і каб, магчыма, яна сталася б матыватарам развіцця. І фактычна на гэтым будуецца значная частка, большая частка эканамічнай тэорыі, якім чынам вось такім чынам арганізаваць стасункі уласнасці і задаволіць чалавечае імкненне да самаўзбагачэння, каб гэта спрыяла і індывіду, і грамадству, і, як бачым, цалкам нядрэнныя вынікі у выпадку тых краінаў, тых грамадстваў, которые зрабілі стаўку на такі падыход, а не на змаганне з прыватнай уласнасцю. Ну і тое ж самае тычыцца і нацыянальнай ідэнтычнасці. Так, шмат канфліктаў, шмат праблемаў узнікае, магчыма, і будзе ўзнікаць на глебе
ідэнтычнасці, розных ідэнтычнасцяў, і рэлігійных ідэнтычнасцяў, і гендерных ідэнтычнасцяў, і класавых ідэнтычнасцяў, усялякіх узнікае шмат праблемаў. Ну, але справа не ў тым, каб іх выкараняць, але каб іх арганізаваць такім чынам, каб мінімалізаваць рызыкі. Там до нуля звесці то можа не ўдасца, але ва ўсякім разе каб мінімалізаваць і каб гэта канвертаваць у канструктыўнае развіццё, і гэта магчыма. Вось. У рамках гэтага дакладу ці гэтай рэфлексіі палітыкі ідэнтычнасці, Беларусь палітыкі ідэнтычнасці, ну, я думаю, што будзе сэнс проста прадставіць асновы майго падыходу, тых напрацовак, которые паўсталі у мяне у Беларускім інстытуце стратэгічных даследаванняў, которые спарадзіліся з аднаго боку з такога незадавальнення існуючымі тэорыямі, з другого боку распрацоўкай інструментарыя для даследавання каштоўнасных трансфармацый увогуле. Вось акурат па рэкамендацыі Рады БІС і у рамках уласных пошукаў неяк так мы натрапілі на эканамічную інстытуцыйную тэорыю. Я таксама зацікавіўся когнітывістыкай, і пабачыў вялікі патэнцыял, который тут можа быць выкарыстаны і ў рамках вывучэння каштоўнасных трансфармацыяў, ну і нацыянальнай ідэнтычнасці ў прыватнасці. Поэтому гэты даклад будзе складацца з двух частак. Палітыка ідэнтычнасці я можа перайменую прагматыка ідэнтычнасці, бо па вялікім рахунку яно і да гэтага зводзіцца. Палітыка гэта мастацтва магчымасцяў, ну а магчымасці яны заўсёды адносныя. Гэта пэўная такая інтуітыўная ці рацыяналізаваная калькуляцыя тых шансаў, которые нам дадзены ў дадзены момант. Бок ніколі няма абсалютных там абсолютно надзейных методаў, няма чагось, няма такой дыхатоміі там ідэальная і не ведаю, там пякельная. А вось толькі ёсць пэўная калькуляцыя імавернасцяў, што нешта больш спрацоўвае, нешта менш спрацоўвае і гэтак далей. У першай частцы вось так коротка, ці не ведаю, ці коротка атрымаецца, але хацеў бы прадставіць некаторыя асноўныя такія рэчы наконт гэтага падыходу. Ну і ў другой частцы больш пра беларускую сітуацыю, у прыватнасці сітуацыю, которая склалася пасля выбараў 2020, якую тут ролю адыгрывае, можа адыгрываць нацыянальная ідэнтычнасць або яе праблемнасць у далейшым разгортванні падзеяў. Вось нешта такое. Я цяпер вось перайду да гэтай першай частцы і зраблю з дапамогай невялічкай прэзентацыі, каб тут упарадкаваць, каб больш упарадкавана гэта зрабіць. Другую частку ўжо там без асаблівай прэзентацыі можна будзе зрабіць. І так, спадзяюся, што тут больш-менш, значыць, што тут бачна для гаспадарства, калі не, то прашу сігналізаваць мне. Вось, калі нешта тут мне патрэбна будзе змяніць, то я прашу там Ігара ці мадэратараў там мне сігналізаваць. І так, у якасці адпраўнога пункту хацеў бы усвядоміць ідэальныя тыпы, которые у рэальнасці, у рэальным свеце, у нашым свеце не існуюць, але гэта карысна і ў прыродазнаўчых навуках, і ў грамадскіх навуках. Метод выдзялення ідэальных тыпаў. Можна ўявіць такую дыхатомію дасканала этна-нацыяналістычнага свету і дасканала грамадзянскага свету. З аднаго боку, дасканала этна-нацыяналістычны свет, то бок свет, который падзелены, дзе межы паміж паасобнымі, як назовем там, этнічнымі групамі, нацыямі, ці яшчэ як там назовем, вельмі выразна падзеленыя.
вось тут талкенаўскі свет, свет з гэтага апавядання, гэтай повесці «Валадар пярсцёнкаў» вельмі добрай з'яўляецца ілюстрацыяй такога дасканала этна-нацыяналістычнага свету, дзе і ў моўным плане, і ў фізічным, біялагічным, анатамічным плане ёсць гэты падзел паміж паасобнымі, ну, зноў жа, як там назовем, этнічнымі групамі, там, расамі, ці яшчэ штосьці. Вось, ну, з другого боку, можна уявіць дасканала грамадзянскі свет, то бок там, дзе не існуе увогуле падзелаў на этнасы, на моўныя групы, толькі існуе вот такая адна суцэльная грамадзянская маса, которая хутчэй за ўсё павінна была б аб'яднацца ў адну глобальную планетарную дзяржаву, калі няма там нацыянальных, культурных там асаблівых адрозненняў і чалавецтва не бачыць у гэтым патрэбы, ну, то можна было б аб'яднацца ў планетарны свет. Ну, мы не жывем ані ў талкенаўскім свеце, ані ў дасканала грамадзянскім свеце. Зазвычай ёсць нешта такое пасярэдзіне. Вось ёсць у залежнасці ад рэгіёна, ад краіны, ад групы, ад грамадства, ну, той ці іншы там набор культурных, этнічных, нацыянальных, моўных, яшчэ якіх-кольвек адрозненняў, ну, яны ўтвараюць пэўную такую базу для таго, каб аб'яднацца ў супольнасць, которая пазней можа стаць дзяржавай ці проста унутры нейкай дзяржавы існаваць. Ось. Што з'яўляецца фактарам эфектыўнасці ідэнтычнасці. Маем на ўвазе нацыянальную ідэнтычнасць, дзякуючы чаму нацыянальная ідэнтычнасць можа ў доўгатэрміновай перспектыве функцыянаваць. Ну, тут адразу можна паўстаць пытанне, навошта ў доўгатэрміновай перспектыве там культываваць ідэнтычнасць. Ну, асабліва, калі мы разважаем пра нацыянальную ідэнтычнасць у межах для супольнасці, которая мае сваю дзяржаву. Конечно, не ўсе маюць сваю дзяржаву, гэта можна было б там асобна пра гэта паразмаўляць. Але гэта фактар стабільнасці дзяржавы. Ну, а чаму стабільная дзяржава важная? Ну, тут можна было б звярнуцца да афрыканскага досведу, калі дзяржава нестабільная, нават калі і ўзровень грамадзянскіх свабодаў большы. У большасці афрыканскіх краінах ўзровень грамадзянскіх палітычных свабодаў большы, чым у Беларусі. Але я перакананы, што мала хто з нас хацеў бы жыць у гэтых дзяржавах. Карацей кажучы, для стабільнасці дзяржавы, стабільнасці спалучанай таксама з такой разумнай дынамікай. Гаворка не ідзе пра лукашэнкаўскую стабільнасць. Вось то важна, каб гэтая супольнасць мела ідэнтычнасці, каб гэтая ідэнтычнасць была трывалай, каб не была эфемернай, не была зменлівай. Бо зменлівасць нацыянальнай ідэнтычнасці гэта фактар рызыкі для дзяржаўнасці. Вось дзеля гэтага важна адметнасць і унутраная звязнасць гэтай ідэнтычнасці. Ну, чаму адметнасць? Тут адметнасць, яна ўпісана у само паняцце ідэнтычнасці. Тут так у сучасную эпоху там ці пасля сучасную, там постмадэрнісцкую эпоху, то ёсць пэўная такая фобія з падкрэсліваннем, з прызнаннем гэтых розніцаў таго, што людзі адрозніваюць сябе ад іншых, канструяванне вобразу іншых. Але гэта ўпісана ў чалавечую прыроду, гэта у пэўнай ступені неабходнасці, і гэтага не трэба баяцца. Калі мы канструюем вобраз іншага, гэта не значыць, што горшага. Канешне, можна да гэтага прыляпіцца і уяўленне пра іншых як горшых, але гэта зусім не абавязкова. Акурат рэч і ў тым, каб культываваць такую ідэнтычнасць, такі вобраз іншага, который не прадугледжваў падзел на нас, добрых, і іншых злых. Але у ідэнтычнасць упісана гэты пастулат адметнасці, то бок таго, чым мы адрозніваем сябе ад іншых.
з дапамогай чаго канструюем свой вобраз у адрозненні ад іншых, проціпастаўляем у нейкім сэнсе іншым. Это нармальныя рэчы, і абсалютна не трэба гэта баяцца. Ну і ўнутраная звязнасць, кагерэнтнасць, тады калі ідэнтычнасць вельмі супярэчлівая, супярэчнасць яна каштоўная, яна затратная. Вось, суадносна яна будзе менш трывалай, больш хісткай, больш падатлівай на разбурэнне, такая ідэнтычнасць. Якія кампаненты ідэнтычнасці, з чаго ідэнтычнасць будуецца, то бок гэты вобраз нас у проціпастаўленні да іншых, гэтых кампанентаў тысяч. Камбінацыяў гэтых кампанентаў яшчэ больш. Кампаненты іх камбінацый падлягаюць зменам. Кампаненты камбінацый бываюць больш эфектыўныя і менш эфектыўныя. Але тут важная рэч, которую трэба падкрэсліць, няма ідэальных, няма абсалютна эфектыўных кампанентаў або камбінацыяў гэтых кампанентаў. Гэта нібыта простая рэч, але важна яе падкрэсліваць не толькі адной лініяй, але некалькімі лініямі, бо вельмі шмат паламана там штыкоў на тым, каб нейкія недахопы у той ці іншай версіі нацыянальнай ідэнтычнасці. Няма папросту ідэальных. Пытанне стаяць павінна, которая больш апраўдвае сябе, которая будзе больш трывалай, которая будзе больш спаўняць вось гэтыя два асноўныя крытэрыі, то бок адметнасць і когерентность. І для прыкладаў, так як я сказаў, тысяч кампанентаў, можа, патэнцыйных кампанентаў можа быць. Але так для прыкладаў, прыклады яны заснаваныя на назіраннях, то бок на вывучэнні, як у свеце ўвогуле, якія кампаненты выкарыстоўваюцца. Нярэдка назва, амаль заўсёды назва уяўляе сябе адзін з такіх кампанентаў. Канешне, рэдка бывае адзіным, ці ніколі не бывае адзіным, але важны кампанент. Многія краіны там змагаюцца за саманазву, каб у якасці інша назвы экзоніма таксама іхная саманазва выкарыстоўвалася. І тут Беларусь з'яўляецца выбітным прыкладам такой краіны, которая усяляк змагаецца за тое, каб была не Беларусія, а Беларусь, не White Russia, там, White Russland, менавіта Беларусь. Вось тут наша краіна ў гэтым плане акурат у лідарах па змаганні за прасоўванне саманазвы ў краіне. Гэта мае свае плюсы і мінусы. Нацыянальны дэвіз, асабліва ў афрыканскіх посткаланіяльных краінах, акурат там вельмі такія жарсныя войны наконт, не войны, дэбаты, там палітычныя жарсці вакол нацыянальных дэвізаў змяняюць, вяртаюць, мадыфікуюць дэвізы, вось так прывязваюць вялікую ролю да гэтага. Пашпарт бывае так, што вельмі складана які-кольвечы выразны адрозніванні кампанент знайсці апрача пашпарта. Так, як адзін з публіцыстаў, журналістаў Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі, так аналізуючы самыя розныя там магчымасці сцвярджэння сябе як паўднёва-афрыканская нацыя, кажа, у канчатковым плане, пашпарт гэта тое, што нас ідэнтыфікуе. Тут складана якія-кольвечы іншыя ідэнтыфікатары пераканаўчыя знайсці. Паходжанне, біялагічнае паходжанне, канешне, цяпер яно трохі архаізма, але ўсё роўна нейкія рэлікты можна знайсці, прычым у пераважна еўрапейскім кантэксце. Напрыклад, карта паляка выдаецца на базе паходжання біялагічнай повязі з тымі, хто раней былі палякамі. Маці ці хаця бы дзяды, бабулі там мусяць быць палякамі, полікамі. Зрэшты, там і ў Нямецчыне, наколькі ведаю, працэс натуралізацыі таксама прадугледжвае такія
біялагічныя падставы. Геаграфічная адасобленасць нерэдка бывае такім важным кампанентам адметнасці, тады калі грамадства, народ з'яўляецца востравам, гэта стварае такое натуральнае адасабленне. Гістарычныя наратывы, знакавыя падзеі. Є вельмі шмат. Нацыянальныя патэрны, рэлігія, грамадская філасофія, геапалітычная цывілізацыйная місія. У выпадку Злучаных Штатаў Амерыкі там няма адметнай мовы, рэлігіі, ёсць тэндэнцыя да акцэнтавання геапалітычнай або цывілізацыйнай місіі. Звычаі, традыцыі, асоба кіраўніка дзяржавы. Вось яшчэ да тых фатальных падзеяў, фатальных, значыць, можа, абнадзейваючых падзеяў жнівеньскіх за нейкі час да гэтага Наталья Качанова вось так на поўным сур'ёзе падкрэслівала, што асоба прэзідэнта вось гэта ёсць фактар нашага існавання як нацыі. Вось, канешне, так многія ўспрынялі гэта як такое своеасаблівае ідалапаклонства. Я ўспрыняў гэта як пабочны эфект таго, што у чалавека адсутнічае выразная база, асабовасная ідэнтыфікацыя нацыянальная, не бачыць таксама асаблівых магчымасцяў, і для яе акурат асоба прэзідэнта становіцца такім фактарам, ідэнтыфікацыйным фактарам, тое, што аб'ядноўвае нацыю. Гэта нават не такі адасоблены выпадак. Хтосьці так можа нават абурыцца, калі я прыгадаю Великабрытанію і ролю каралевы, хоць, канешне, тут розніца аграмадная. Яна палягае ў тым, што у сітуацыі, калі асоба кіраўніка дзяржавы становіцца аб'яднаўчым сімвалам, то важна, каб гэтая асоба дыстанцыявалася ад грамадска-палітычнага жыцця. І гэта закладзена вельмі моцна ў традыцыю брытанскай манархіі ўжо як мінімум з 19 стагоддзя. У Беларусі тут каласальная, з Беларусі ў гэтым плане каласальная розніца. Але на нейкім фундаментальным узроўні ёсць нейкі такі аналаг, менавіта, што асоба, канкрэтная асоба, вось галава дзяржавы, можа стаць такім аб'яднаўчым фактарам, адным з кампанентаў ідэнтычнасці. Псіхалагічна-этычныя асаблівасці, прынцыпы грамадскага жыцця, звычкі, асабістая культура, сацыяльны статус, мова, гістарычны наратыў, можа быць кароткі, доўгі, вельмі доўгі, мультымільянарны, нацыянальныя сімвалы, карацей кажучы, вельмі шмат ёсць патэнцыйных кампанентаў, але не ўсе яны роўныя па сваёй вартасці, не ўсе яны аднолькава эфектыўныя ў плане сцвярджэння нацыянальнай ідэнтычнасці ў доўгатэрміновай перспектыве, бо гэта асабліва важна. Тут я бы правёў прынамсі тры такія зрабіў бы важныя адрозненні наконт ідэнтыфікатараў або кампанентаў ідэнтычнасці, якія яны могуць быць. Могуць быць астраўныя і вау-астраўныя. Што гэта значыць? Гэта значыць, што некаторыя ідэнтыфікатары могуць адрозніваць цалкам ад рэшты свету, так бы мовіць. Як, напрыклад, польская мова для палякаў, літоўская мова для літоўцаў, то бок па-за літоўскім народам. Няма такіх народаў, которые размаўляюць на літоўскай мове, на польскай мове па-за палякамі. Канешне, ёсць замежнікі, которые вывучаюць, которые ў якасці іншай мовы ведаюць, але не ёсць так, што існуе іншы такі народ, который, напрыклад, размаўляе таксама на польскай ці на літоўскай мове. У гэтым выпадку польская, літоўская мова з'яўляецца астраўной, адасоблівая проста ад рэшты свету. Але могуць быць паўастраўныя. Нямецкая мова для аўстрыйцаў, напрыклад, румынская мова для малдаванаў, грэцкая мова для кіпрыйцаў. Эмпірычная і неэмпірычная.
Эмпірычныя тыя, которые падлягаюць лёгкай ідэнтыфікацыі, як тая самая мова. Вось, ну і неэмпірычныя, ну, некаторыя там якасці нацыянальных ідэнтыфікатараў прапануюць там, напрыклад, псіхалагічныя асаблівасці, там, этычныя каштоўнасці, этычныя дыспазіцыі, там, гасціннасць, талерантнасць. Вось, ну, яны не падлягаюць такому непасрэднаму сузіранню. Трывалыя і эфемерныя ёсць ідэнтыфікатары, которые трываюць дзесяцігоддзямі ці стагоддзямі. Ёсць эфемерныя. Важным таким фактарам ідэнтыфікацыі могуць быць стартовыя дасягненні. Вось, гэта у некаторых выпадках гэта вельмі магутны такі фактар нацыянальнага адзінства і сцвярджэння і экспрэсіі нацыянальнага адзінства, але гэта эфемерныя ідэнтыфікатары. Ну, і яшчэ дадатковая пара катэгорыяў: аўтанацыяналізм і гетэранацыяналізм. Значыць, што тычыцца гетэранацыяналізму у сітуацыі паўастраўной ідэнтычнасці, там, дзе вельмі, асноўную ролю іграюць паўастраўныя ідэнтыфікатары, ці рэлігія, ці мова, то ўзнікае моцны тренд, моцная тэндэнцыя для культывавання гетэранацыяналізму. Напрыклад, у Малдове, чым больш нацыяналістычна настроеная група, тым большая гравітацыя да аб'яднання з Румыніяй. Гэта такая спецыфіка паўастраўных ідэнтыфікатараў. Ну, у проціпастаўленні да аўтанацыяналізму, там, дзе ёсць альбо ідэнтыфікатары, альбо іх камбінацыі, которые ствараюць магчымасць для такога аўтаномнага нацыяналізму. Калі чым большым нацыяналістам ты становішся, тым больш хочаш адасобіцца ад рэшты свету. Ну, я тут у такім ужываю ўсё гэта ў апісальнай катэгорыі. Вось, тут некалькі кейсаў быў, прадугледзеўшы прыкладаў краінаў, але я пра іх цяпер іх абмеркаванне прапушчу. Хацеў бы звярнуць увагу на мову. Тут у большай ступені, як для прыкладу, тут падобны аналіз можна правесці з якім-кольвек кампанентам, але вось на прыкладзе мовы можна будзе пабачыць, як працуе гэты падыход. Вось, і тут адразу пазначана гэта тэза, што мова — гэта зручны ідэнтыфікатар. То бок, эфектыўны ён добра працуе. І па якой прычыне зручны ідэнтыфікатар? Па трох прычынах. Гэта эмпірычны, то бок яго лёгка паддаецца назіранню, трывалы, трывае дзесяцігоддзямі, стагоддзямі. Вось, і інклюзіўны. Трэцюю рэч я асабліва моцна хацеў бы падкрэсліць, бо гэта в дэбатах і ў Беларусі, і па-за Беларусю гэта такі вельмі часты закід наконт прыхільнікаў адраджэння мовы, раблення мовы як нацыянальны ідэнтыфікатар, што нібыта нейкі дыскрымінацыйны патэнцыял. Рэч не ў тым, што мы вынайдзем нейкі дыскрымінацыйны ці не дыскрымінацыйны, няма такой дыхатоміі. Які-кольвек ідэнтыфікатар, ён можа быць патэнцыйна дыскрымінацыйным. Адрынуць, не адрынуць, а знойдзецца такая катэгорыя асобаў, которая менш будзе павязаная з гэтым ідэнтыфікатарам. Рэч у тым, каб знайсці такі, который быў мінімальна дыскрымінацыйны, асабліва ў рэчах, которые тычацца чалавечага сумлення альбо чалавечага псіхалагічнага стану. У светапоглядным, псіхалагічным, этычным, рэлігійным планах у
у процілегласць да, напрыклад, там, рэлігіі, там, каталіцызм ці праваслаўе, калі зрабіць гэта асноўным ідэнтыфікатарам, то гэта сапраўды будзе дыскрымінацыйна. Гэта вельмі моцна можа інгераваць у чалавечае сумленне. Мова яна пакідае адкрытым. Хто ты з'яўляешся па светапоглядзе, па псіхалагічным складзе, ці ты працавіты, ці не працавіты, ці ты гасцінны, ці не гасцінны, ці яшчэ якія там псіхалагічныя, этычныя асаблівасці ў цябе. Мова як фактор ідэнтыфікацыі пакідае гэта адкрытым. В гэтым плане тут усе гэтыя катэгорыі, самыя розныя катэгорыі людзей могуць быць уключаны. У рэлігійным плане праваслаўны, каталіцкі, паганец, атэіст ці яшчэ хто-кольвечы, гэта зноў жа пакідае адкрытым. Ну і можна яшчэ дадаць, што у плане засваення, канешне, гэта у розных людзей па-рознаму можа адбывацца, але гэта не ёсць нешта, што вельмі складана засвоіць, асабліва на пасіўным узроўні. Ёсць мноства рэформаў, которые прадугледжваюць больш сур'ёзныя выклікі. Кампутарызацыя крамаў. Цяпер гэта паўсюдная рэч, успрымаецца як натуральная. Тым не менш, пераход ад такіх даўніх там традыцыйных рахоўніцаў да кампутарнай сістэмы працы у крамах. Яно патрабуе пэўнага трэнінгу, пэўнай пераарыентацыі, і можа ў некаторых гэта выклікала скрыгат. Карацей кажучы, любая рэформа прадугледжвае пэўнае намаганне. Ёсць заўсёды людзі, которым лягчэй гэта будзе давацца, і которым цяжэй. І наконт мовы таксама хацеў бы падзяліцца некаторымі назіраннямі, і которые можна падагульніць гэтым словам, што выключэнне пацвярджае правіла. Часцяком у кантэксце дыскусіі пра мову, пра важнасць мовы як нацыянальнага ідэнтыфікатара звяртаюцца ўвагу на краіны, дзе мовы сцвердзіліся ў якасці паўнаспраўнага нацыянальнага ідэнтыфікатара, Францыя, Нямецчына, Літва, Польшча. Але больш цікавымі, больш інфарматыўнымі з'яўляюцца кейсы, дзе мова не сцвердзілася, што на стартавым момант не было так, што мова меў гэты народ мову, унікальную мову, на базе которой мог будаваць сваю ідэнтычнасць. І якія тренды у гэтай катэгорыі народаў, краінах, у такіх краінах адбываюцца, яны больш інфарматыўныя, больш паказваюць на тое, наколькі людзі ў самых розных рэгіёнах, літаральна на ўсіх кантынентах, інтуітыўна, гэта можна тут у катэгорыях тэорыі эвалюцыі тлумачыць, то бок пэўнае адчуванне таго, што больш эфектыўнае, якім чынам спрабуюць кампенсоўваць недахоп мовы ў якасці нацыянальнага ідэнтыфікатара. Тут тренды самыя розныя. Я налічыў 7 ці 8, іх тут назову. Гэта, напрыклад, адраджэнне або рэканструкцыя даўняй унікальнай мовы. Новагабрэйская мова з'яўляецца добрым прыкладам. Альбо разнавіднасць — гэта эмансіпацыя, адраджэнне, казус ірландскай мовы. Але ёсць іншыя, нам, можа, менш вядомыя стратэгіі, тренды. Напрыклад, адопцыя эмансіпацыі. Прыклад Тымор-Лешты, паўднёва-ўсходняй Азіі, таких маленькая краіна, которая недавно атрымала в 99 годзе поўную незалежнасць, вызвалілася ад Інданезіі. Там няма унікальнай мовы, але ёсць мова татум, як адна з некалькі наццаці моваў, адна з таких найбольш распаўсюджаных. У якасці такого аднаго з
фактараў сцвярджэння сябе як нацыі адбываецца такое адаптаванне гэтай мовы у якасці такого важнага пункту аднясення. Канешне, яна не выконвае функцыі такой нацыянальнай мовы, як там ці ў Польшчы ці ў Літве, але тэндэнцыя да адопцыі і эмансіпацыі адной з абарыгенных моваў. Культываванне повязі з даўнімі абарыгеннымі мовамі, напрыклад, маўрыкі. Там гаворка не ідзе пра тое, каб распаўсюджваць камунікацыю на гэтай мове, але прынамсі у школах там падкрэсліваецца значэнне, уводзіцца ў курсы гэтых розных моваў, але менавіта абарыгенных моваў. Зноў жа, правіла выключэння, которое відавочна пацвярджае правіла. Это значыць, у сітуацыі адсутнасці унікальнай мовы давайте хаця бы тады, прынамсі, паглядзім, якія былі ў нас абарыгенныя мовы і з імі усталюем повязь. Сімвалічнае ушанаванне. Прыклад Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі. Я згадваў пра вялікую праблему з формулай нацыянальнай ідэнтычнасці, як адзін журналіст сцвердзіў, што фактычна апрача пашпарту тут складана што-кольвіч назваць, але ёсць такая спроба, як на мове даўно вымерлай удалося рэканструяваць, прынамсі, адзін лозунг на гэтай мове. І ён выкарыстаны ў якасці нацыянальнага дэвізу. Яшчэ чарговая стратэгія – гэта шанаванне неунікальнай мовы як паўастраўнога ідэнтыфікатара. Тут шмат прыкладаў і ЗША, Бруней, зноў жа там маленькая краіна у паўднёвай Азіі, Тымор-Лешты. Тымор-Лешты ўжо двойчы я другі раз згадваю, згадваў пра тое, што там ёсць тэндэнцыя да адраджэння адраджэння мовы тотэм, але таксама у якасці дадатковай ідэнтыфікацыйнай стратэгіі акцэнтаванне значэння партугальскай мовы у проціпастаўленні інданезійскай. Паколькі аточаная Інданезіяй, то партугальская мова, хоць не унікальная мова, але утварае такі паўастраўны ідэнтыфікатар. Чарговая стратэгія – гэта акцэнтаванне лакальных варыянтаў. Напрыклад, Гонконг, лакальная версія кітайскай мовы, нешта накшталт Тарашкевіц, так як у нас Тарашкевіца ў стасунку да наркомаўкі, то гонконгаўская кітайская мова ў стасунку да мацерыковай кітайскай мовы, вось такая больш класічная, архаічная версія напісання. Вось такі спосаб акцэнтавання важнасці мовы. У Бразіліі развіванне сваёй версіі партугальскай мовы. У Тунісе сваёй версіі арабскай мовы. Ёсць у якасці асобнай катэгорыі яшчэ выдзеліў, прабачце за такі грамоздкі тэрмін, біхевіаральная сепарацыя. Былыя югаслаўскія краіны, народы, асабліва Харватыя ў стасунку да Сербіі, на такім біхевіаральным узроўні, на ўзроўні паводзінаў, людзі паводзяць сябе так, нібыта не разумеюць сербскай мовы, і, напрыклад, сербскія фільмы ці інтэрв'ю выходзяць субтытрамі на харвацкім, з дапамогай харвацкага правапісу, пісаныя лацінкай, можа некаторыя лексічныя адрозненні, але так нібыта паводзяць сябе, нібыта яны не разумеюць сербскую мову. Эмансіпацыя мясцовых трасянак – яшчэ адна стратэгія. Яніта, гаворка яніта ў Гібралтары. Гібралтар не з'яўляецца асобнай дзяржавай, але з вялікай ступенню аўтаноміі. Цяперашні прэм'ер, шэф кабінета асаблівым чынам акцэнтуе важнасць мовы яніта, хоць для лінгвістаў то гэта поўная трасянка, гэта такая мяшанка англійскай, іспанская, неўнармаваная трасянка. Тым не менш, прэм'ер-міністр, канешне, гэта не адасоблены голас, толькі так праява пэўнага
тренду акцентуе важнасць культывавання гэтай прасянкі, якой з'яўляецца Яніта у Гібралтары як такі ідэнтыфікатор гібралтарскага грамадства. Скороче кажучи, выключения, которые подтверждают правила, ситуация, когда на стартовом этапе, умовно стартовом этапе нема уникальной мовы, разные громадства, разные народы імкнуцца до хотя бы некой формы ці реконструкции, ці адопции, ці символичного ушанавання мясцовой аборигенной мовы, або хотя бы пал-островной мовы, которая не является зусім уникальной, на которые говорят разные іншие народы, але которые адрозніваюць от частки окружения, особливо былога колонизатора. Гэта наконт прагматычнай роли мовы. Тут аналагічны аналіз можна шэрагу іншых кампанентаў правесці, але выснова такая, што гэта мова з'яўляецца адным з самых зручных ідэнтыфікатараў. Канешне, ён не абсалютны, можна без яго абысціся. Тым не менш, калі ёсць такі патэнцыял для культывавання ўласнай унікальнай мовы, то гэта просто нерацыянальна гэтым не пакарыстацца. Больш што бачым, які тренд увогуле ў глобальным плане. Тренд такі, што калі ёсць унікальная мова альбо хаця бы патэнцыял для яе адраджэння, то гэта адраджаецца, выкарыстоўваецца. Калі зусім ужо няма ніяк, то тады прынамсі адбываецца адаптаванне ці выкарыстанне ці хаця бы нейкага элементу, кампаненту адраджэння колішняй мовы адбываецца у выпадку Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі. Тут даволі шмат часу ўсё ж такі так атрымалася, што я прысвяціў выкладанню падыходу прагматычна-ідэнтычнасна падыходу. Некалькі словаў наконт беларускай сітуацыі. Ситуация такая, что у нас проблемная национальная идентичность, проблемная по шэрагу причинах, что найбольш такие типовые, найбольш зручные способы аутоидентификации с допомогой мовы, национального наративу, особливо шматвякового национального наративу, национальные символы, яны силой и истории, силой політычнага становішча яны праблемныя, карацей кажучы. Ёсць вельмі моцны тренд сярод беларусаў да ідэнтыфікавання сябе з дапамогай, што называю, наднацыянальных фактараў, кампанентаў. Напрыклад, жывучасць прыхільнасці да савецкіх сімвалаў. Так як паказваюць апытанні, яны значная частка беларусаў, палова беларусаў падтрымлівае захаванне этой савецкай сімволікі, савецкіх назваў вуліцаў, напрыклад, по той простой причине, что национальная идентичность довольно слабая. Прихильность до интеграции с Россией, до того, что так у широким сенсе, разумеется, русский свет, она так само довольно живучая, довольно моцная. Это не по той причине, что там, не ведаю, там політичная система подобается, там, як з той самой там советскостью, что там Советский Союз так моцно многим подобаецца. Рэч не ў тым, просто аўтаматычна, спантанна, натуральным чынам людзі спрабуюць розныя формы
ідэнтыфікацыі на наднацыянальным узроўні, тады калі нацыянальная ідэнтычнасць слабая. Вось. Бываюць іншыя тэндэнцыі, асабліва ў афрыканскіх краінах, тэндэнцыя да акцэнтавання субнацыянальных ідэнтычнасцяў, племянных, этнічных, і гэта спараджае агромністыя праблемы у плане пабудовы такіх сучасных, трывалых, добрых, устойлівых дзяржаваў. Індекс дзяржаўнасці, праблема з хісткасцю дзяржаваў у Афрыцы надзвычай праблемная. І гэта таксама заўсёды глеба для паўстання жорсткіх таталітарных рэжымаў. У Афрыцы гэта вялікая праблема. Паволі яна пачынае пераадольвацца, але у тым-то і палягае праблема, што праблемнасць з нацыянальнай ідэнтычнасцю, то бок агульнага назоўніка для розных этнасаў, розных плямёнаў, розных моўных групаў. Праблема знаходжання такога агульнага назоўніка спараджае вялікія праблемы з арганізаваннем грамадска-палітычнага жыцця і функцыянаваннем дзяржавы. Добры такі, так мне запомніўся выказванне прэзідэнта такой маленькай краіны, Гамбія. Да адносна нядаўняга часу там таксама была аўтакратыя. А з канца 17-го года там да ўлады прыйшоў такі, на маю думку, светлы і талковы дзядзька Адама Бэроў. І з таго часу і ў плане індекс дэмакратыі таксама паляпшаецца, і ў эканамічным плане нейкі прагрэс прасочваецца. І на самым пачатку сваёй кадэнцыі Адама Бэроў падкрэсліў, што для нас вельмі важны гэты нацыяналізм. Ён казаў гэта у кантэксце пераадолення гэтых субнацыянальных падзелаў, каб пераадолець гэтыя субнацыянальныя празмерна моцныя ідэнтычнасці. Такім чынам, перад намі такі выклік, каб фармаваць нацыянальную ідэнтычнасць, каб фармаваць яе рацыянальна, не з дапамогай разважанняў пра тыпу такія ідэнтыфікатары, которые не працуюць, которые неэфектыўныя, гасціннасць, грамадзянскія правы, верхавенства закону. Гэта не ёсць рэчы, которые могуць пасаваць у якасці ідэнтыфікатараў. Ёсць агульначалавечыя універсальныя каштоўнасці, і гэта трэба культываваць у якасці, на базе таго, што мы прыналежым да чалавечага роду. І ёсць нацыянальныя каштоўнасці або нацыянальная ідэнтычнасць, і яна не можа зводзіцца да, значыць, не павінна фармулявацца ў катэгорыях таго, што павінна быць агульначалавечым. Свабода слова, свабода асацыяцыяў, розныя грамадзянскія правы. Гэта рэчы універсальныя. Яны, якасці універсальных яны важныя, але у якасці нацыянальных, таго, што нас адрознівае ад іншых, то тут мусіць быць іншы падыход, іншыя крытэрыі, менавіта адметнасць і кагерэнтнасць. Гэта два асноўныя прынцыпы. Дзякую за выслуханне майго даклада, уступнага спічу, і цяпер можна перайсці да дыскусіі, бадай што. Пётр, пакуль народ думае над пытаннямі і заўвагамі, а это запрашэнне ўсім сфармуляваць свае пытанні,
да Пётры, і іх можна альбо пісьмова ў чаце як бы задаць, альбо вжывую просто адгукнуцца, падняць руку і паляцець у дыскусію. Вось, вот пакуль все думаюць, маё такое пытанне, а ці можна было бы сфармуляваць вот так вот на ходу, вот якраз з перспектывы такого рацыянальнай і рэфлексійнай работы з ідэнтычнасцю, ну вот три самыя простыя рэчы, якія под рукой, вот тое, што мы маглі бы, ну мы в такім як бы неясным сэнсе, як бы вельмі разлеглым, тое, што можна было бы зрабіць з беларускай ідэнтычнасцю вот літаральна заўтра-паслязаўтра. Нема такіх. Нема, да? Ідэнтычнасць, ну, значыць, тут, па-першае, не ёсць так, што мы стартуем з нуля. Ага. Зноў жа, такая вельмі простая, банальная рэч, так на ўсякі выпадак варта падкрэсліць. То бок, ёсць адносна шырокі, ну, вельмі шырокі кансэнсус наконт важнасці існавання Беларусі як асобнай дзяржавы, наконт суверэнітэту. Канешне, іншая справа гэта наколькі глыбока гэтае перакананне ёсць. Але што тычыцца вось згаданай праблемнасці, бо тут і ў плане мовы, зноў жа, не ёсць так, што гэта нулявы ўзровень, што абсалютна ніякай мовы нема разумення для яе значэння і так далей. Не, ёсць нейкі там 5-7%, которые пастаянна размаўляюць на беларускай мове, ёсць там 70-80, которые пасіўна валодаюць, ну і ёсць 80%, которые валодаюць або не валодаюць, але лічаць беларускую мову важным аб'яднаўчым фактарам. То бок, яны самі гэтым не карыстаюцца мовай, але лічаць яе важнай каштоўнасцю. Карацей кажучы, мы не пачынаем з нуля. Але якім чынам дайсці да такога больш аптымальнага стану, каб камунікацыйныя функцыі мовы пашырыліся, каб нацыянальны наратыў стаў больш кагерэнтным, больш взаемазвязным. Нацыянальныя сімвалы, ўсё ж такі не былі такія там штучныя, створаныя ў сталінскую пару, але нейкую повязь з нашай гісторыяй мелі. Вось, на жаль, сёння на заўтра гэта не вырашыцца, гэта зойме гады, дзесяцігоддзі. Не, ну вот, напрыклад, што я маю на ўвазе, як бы, то есть тут не глобальныя такія рэчы, а, ну, напрыклад, тое, што зрабіла Марія Калеснікава як бы падчас кампаніі, да, вот гэты лозунг «Беларусы, вы неверагодныя». То есть здавалася, ну, абсалютна простенькая штучка, злепленая на патрэбы, ну, вот, як бы, канкрэтных задачаў. Мусіў быць нейкі слоган, і вось ён знайшоўся. А потым аказваецца, што як бы гэта простенькая штучка патрапляе ў нейкія глыбінныя пласты ідэнтычнасці і пачынае там працаваць і змяняць як бы, ну вот як бы, ну такія, скажем, закарэлыя, ускрываць гэтыя закарэлыя гнайнікі. І праз паўгады все радасна расказваюць, што так, як бы у всех быў, ну вот комплекс непаўнавартасці, як бы гэтага, ну вот нелюбві да сябе, саромлення, ну вот як бы сябе саміх, да, то есть як бы ніхто не хацеў прызнавацца ў тым, як бы што вот як бы ты беларус, асабліва там на эміграцыі прасцей было, ну вот як бы далучыцца да нейкай іншай ідэнтычнасці. То есть вот такія рэчы, якія можна зрабіць, ну вот літаральна, што называецца на каленцы, без асаблівых высілкаў і без, ну вот глобальных нейкіх інструментаў. Ведь, ну, з гэтым-то ясна, вот і эфект-то ёсць, прычым эфект не толькі ў палітычнай кампаніі, а менавіта, ну вот гэта працягвае працаваць як бы в глыбінных пластах як бы псіхікі, ментальнасці, ідэнтычнасці. То есть все гэта становіцца таким як бы культурным кодам. Альбо з той же мовай. Вот, то есть мне вельмі спадабалася вот вся гэтая класіфікацыя і весь як бы гэты набор інструментаў вот як бы в кантэксце тваёй лабараторыі
вымярэнні ідэнтычнасці ці прагматыкі ідэнтычнасці, як бы што ты прапанаваў. Ведь глядзі, тая ж самая мова, яна ну як бы пазіцыянуецца, як бы размяшчаецца ў беларускім грамадстве, конечно, як каштоўнасць, і все ну, згодныя ў тым, сапраўды большасць лічыць, што ну вот да, там развітвацца з ёй не варта, але тым не менш як бы да яе ставяцца як да такога ну несчаснага сваячка, якога трэба прытуліць, вот як бы ну вот, чымсьці заняць. В той жа час, умоўна кажучы, тыя людзі, якія праходзілі праз гэтую ініцыяцыю, якія сталі як бы ну то есть якія прынялі беларускую мову в якасці там як бы асноўнай, мейнстрімнай, там першай, яны выдатна разумеюць, што гэта не крок ну кудысьці як бы на цёмны задворак, да? А наадварот гэта адкрыванне свету, то есть чалавек, які ну скажем пачынае гаварыць па-беларуску, ён аўтаматычна набывае і украінскую ў дадатак, і польскую, пачынае сябе па-іншаму як бы ну, пачуваць в рэгіёне зусім, то есть для яго открываецца Балтыя, там открываюцца все гэтыя лакальныя і дыялекты. То есть ну, открывается колоссальное богатство, да? То есть, як бы, вот у меня пытание, чему мы не маем такую, ну, вот, Марию Колесникову от белорусского мовознавства, якая бы вот просто вышла, як бы, и сказала, что, ну, пробачьте, это не бедный своячок, як бы, это крок, да, ну, вот такого радикального, ну, скажем, закаранення як бы в цілому регіоні, а може бути як би і в самій Європі. Ну і от у мене, наприклад, таких речаў, ну, дробных, може бути, наоборот, там, великих, стратегічних, достатково много. І я часом сижу, вот як ідіот, як би у покойчику і думаю, що ну вот як можна бути таким тупим, що не розуміти, що ну вот так, так, так і так, там, вот давайте ну вот як бы зробім гэта. Ну вот нейкія такія рэчы. Вот ці ёсць у цябе такія рэчы, вот якія можна было бы зрабіць заўтра з ідэнтычнасцю? Ну, звязаныя там з мовай, з характарам, з культурай, з нейкім пазіцыянаваннем, то есть самыя простыя рэцэпты. Бачыце, тут што можна заўтра зрабіць, то нават сёння робіцца, вось літаральна цяпер. Я тут не маю на ўвазе там свой гэты там даклад, але ўвогуле ну ініцыятыва там беларускага калегіума і беларускі калегіум як праект, плюс ну, мноства іншых праектаў. Канешне, хтосьці скажа, ну гэта там кропля у моры, там альбо цаглінка у вялікім праектаваным будынку, ну але акурат з такіх кропляў і цаглінкаў і складаюцца шэдэўры. Вось таксама ну, аналогія з Марыяй Калеснікавай, ці там можна там шырэй, з ініцыятывай аб'яднаных трох жаночых штабоў. Вось тут мы цяпер ужо з перспектывы часу бачым ну, вялікі эфект, ну, вялікі мабілізацыйны патэнцыял, які гэта займела. Тым не менш, на момант стварэння, ну, гэта быў так скептычна, многія скептычна да гэтага ставіліся. І я не схільны таксама моцна там наракаць на тых, хто скептычна ставіў. Ну, я акурат не скептычна ставіўся, але нават тыя, хто скептычна ставіліся, я іх трохі разумею па той простай прычыне, што ў момант сеяння зерня, тады калі кідаем зерне ў глебу, ну, асабліва не маем пэўнасці, ці тут прарасце там такі на чвэрць гэты каласок, ці на 50%, ці на 100%, ці на 1000% гэты каласок. Тут няма пэўнасці. Вельмі шмат што ад нас залежыць, гэта праўда, гэта важна верыць у свае сілы. Але таксама трэба памятаць рэалістычна, што шмат чаго ад нас не залежыць. Шмат залежыць ад латарэйных фактараў, ад
збегу акалічнасцяў. Так было, ёсць і будзе ў выпадку палітычнай трансфармацыі. Ну, увесь час вот так цяпер асабліва многія так у такім трохі прыгнечаным стане, што чаму не спрацавала, чаму вот што цяпер нам зрабіць, каб вот урэшце спрацавала. Ну, адказ тут такі, што на самой справе рэдка так бывае, што на працягу кароткага часу нейкі адзін ці нават набор метадаў адразу ж спрацоўвае. Тое ж самае, тым больш гэта тычыцца нацыябудаўніцтва. Сеем зерне, можам не сёння, дык заўтра пабачыць, што адно з гэтых зерняў ці некалькі гэтых зерняў займеюць такі каласальны эфект, нешта падобнае, як у выпадку там Марыі Калеснікавай, тое, што ты згадваў, вось пэўны такі лозунг, который стаў надзвычай мабілізуючым, альбо нейкае дзеянне, так як аб'яднанне штабоў, которое стало вельмі мабілізуючым. Магло гэта не здарыцца, але гэта здарылася. Нешта падобнае ў выпадку нацыябудаўніцтва. Ёсць рэчы, которые ад нас залежаць, і гэта і робіцца. Можа быць варта болей рабіць, можа трэба падумаць пра больш крэатыўныя ініцыятывы. Тым не менш, я не схільны там наракаць, то бок там усё або нічога. Я абсалютна не сказаў бы, што нічога не робіцца, ці вельмі кепска тое, што робіцца. Вось шмат вельмі цікавых там беларускі калегіум, там гэтыя курсы, которые ўжо маюць доўгую гісторыю, там мова на нова, кава цікава, ці яшчэ што арт-сядзіба, там вось ці там бізнес-праекты, вось нядаўна, на жаль, цалкам ліквідаваны там Сымбаль-Баль. Мноства ёсць рэчаў, которые большыя або меншыя цаглінкі, часам можа нават такія вялікія канструкцыйныя блокі, которые укладаюцца ў будаванне беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. Карацей кажучы, працэс ідзе. Там ужо як бы пытанні наспелі. Вось як бы нам падказваюць, што Александр, Ірына Дабянецкая да нас далучаецца, і трэці Марія здаецца, да? Вось, калі ласка, да. То есть Александр, Ірына, Марія. Добра, Алей Стурович, это просто такие тамники, где... Ну, не буду працягваць дыскусію, потому что постоянно уже много казалось на той конт, что у нас розныя мовы, розныя цывілізацыі, розныя дыскурсы, і фактычна уже гэта прамалявалася. Адзіна толькі дамовілі, што не заўтра рабіць, а ўжо створаны. І створаны, пачынаючы там ад біблійскай арыны, статуту ВКЛ, і ў 90-е, і тое, што мы зараз, калі вот гэтыя рэчы разглядаць, так, это калегіум, феномен ЗНО, маецца на ўвазе літаратурна-філасофскі шытак ЗНО, вот гэта як пласт культуры. І ў кантэксце вот гэтай гутаркі, гэтага кола, можа быць абмеркаванне, ці правильно будзе вот так падумаць, напрыклад, што вот метадалогія Мацкевіча, так, хаця яна фонетычна-лексічна ў суседняй мове, так, але сапраўды гэта беларускі дыскурс, да? Можа быць беларуская мова. Яго канцэпты думаць Беларусь, так? Яго праекты, якія там уже не одно пакаленне ідуць. І вот можа быць у нас стаіць задача не казаць пра нейкую беларускую мову і параўноўваць сябе з Афрыкай, дзе там канібалы сядзяць, так? А больш жорстка вызначаць абмежаванне паміж беларускай мовай трасянкай, мовай беларускай, савецкай беларускай мовай, зноўку мовай дыскурса, мовай калегіума, ЗНО і так далей. Вот такая, можа быць, пытанне за ўвагу. Дзякую. Пётра? Это, хутчэй за ўсё, такая рэфлексія была тут. Так. Складана мне. Добра, тады Ірына, калі ласка. Ага, вітаю. Дзякую за гутарку перш-наперш. І от у мяне такое, в прынцыпе, малое пытанне, як бы спытацца меркавання наконт, скажем так, уплыву 20-го года і трываласці змен 20-го года, таму што мы гаворым, што ў 20-м годзе па сутнасці адбыўся квантавы скачок у фармаванні беларускай ідэнтычнасці сучаснай. То есть тое, што вот Алесь толькі што казаў, што там ад скарыны, все, што ад скарыны было, но там дзесьці все і заставалася вельмі вельмі моцнае, вельмі цікавае, але бачнае досыць вузка.
А тут, значит, сапраўды змянілася вельмі многа, што ў 2020 годзе змянілася ў самаадчуванні беларусаў. Мы нават казалі, што па сутнасці вот і Беларусь як сама назва у 2020 годзе нарэшце замацавалася. Беларусы, вот слова беларусы як сама назва, ну, 20, ну заўсёды было такое трошку хісткае. Вось, ну это все такія спрэчныя думкі, но як бы я маю на увазе, што 2020 год вельмі шмат што змяніў. З аднаго боку, унутры саміх беларусаў, вот гэтая кансалідацыя, еднасць, это самаадчуванне, самаразуменне, фармаванне ідэнтычнасці. А з другога боку, што таксама вельмі важна для ідэнтычнасці, на маю думку, гэта впісанасць у сусветнай ідэнтычнасці. То есть вот гэтая бачнасць іншым. То есть не просто вот сами себе, значит, вот штосьці, вот мы такие, а все астатнія кажуць, а не, вы все равно вы рускія, да? А ці якія-небудзь яшчэ. І вот гэтая бачнасць, она таксама квантавы скачок зрабіла, што нават тыя дзяржавы, якія катэгарычна не хацелі мяняць свае там Вітрюсланд і Вайсрусланд, не хацелі ад іх аднаўляцца, у 2020 годзе такі вырашылі пааднаўляцца. То есть Беларусь сталася і ўнутры, і звонку бачная. І вот у мяне пытанне пра трываласць гэтага эфекту, наколькі гэта трывала, то есть што гэта важна, там вот все это мы разумеем, што мы сапраўды перайшлі як бы ў іншую якасць, але вось у выпадку там край Божа горшага сцэнару, там паглынанне, там вот, ну такое все. Наколькі гэта все захаваецца, наколькі гэта все ось сапраўды назаўсёды, ці вот ці надоўга прынамсі. Вот я хачу менавіта гэта меркаванне на гэту тэму. Дякую, спадарня Ірина. Тут ну, цікаве питання. Я тут охотно поділюся своїми рефлексіями на значення 2020 года. Ну, у першу чергу я би відзначив, це не тільки моя рефлексія. Тут многі експерти підкреслюють, що цей уздим, він мав характер виразно громадянський. У ім'я свободних виборів, у ім'я демократичних коштовностей, супроть фальсифікацій, супроть перспективів, за перспективи больш свободного в экономичном плане развития краины. Ось гэта было такой основой, и застаецца бадай што основой уздыму пасля электаральнага і да электаральнага, пасля электаральнага пратэсту. Хоць адначасова нацыянальна і грамадзянская у межах адной дзяржавы гэта як сіямскія блізнюкі, вельмі моцна пераплеценыя і адно на другое ўздзейнічае, конечно. У тых краінах, дзе пераважна на базе нацыянальнага вызвалення адбываліся уздымы, ну аўтаматычна гэта таксама і вяло да пераасэнсавання там гэтага грамадзянска-палітычнага кампаненту. Вось, поэтому у такім плане грамадзянскім мы зрабілі агромністы крок наперад у напрамку большай індывідуальнай аўтаноміі мыслення у катэгорыях таго, што дзяржава мусіць лічыцца з грамадствам, мусіць лічыцца з чалавечым індывідам. Чалавечы індывід з'яўляецца каштоўнасцю. Гэта было вельмі моцна зазначана. Вось, ну, але адначасова так, гэта і момант такога самасцвярджэння як нацыі. Хоць гэта не было першасным, гэта як такі дадатковы суправаджальны момант прысутнічае. Канешне, тут тое, што асабліва кідаецца ў вочы, так многія схільныя рабіць такі адразу вывад наконт агромністага нацыянальнага прагрэсу, гэта паўсюднасць бела-чырвона-белых сцягоў. Ну, тут конечно, нема сумневу, што для значнай часткі выкарыстоўвання гэтага сімвалу мае значэнне менавіта нацыя сцвярджальнага сцвярджэння сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці, але для значнай, хутчэй за ўсё, большай часткі пратэстуючай гэта проста ідэнтыфікавальны знак пратэсту. Нешта падобнае, як памаранчавы, аранжавы колер падчас той украінскай рэвалюцыі 2004 года.
Ось для випадку любого пратэсту вельмі важна мець такі ідэнтыфікавальны сімвал. Вось і ў нашым выпадку бела-чырвона-белы сцяг стаў такім, і ён стаў, тут трэба зазначыць, што гэта сімвал вельмі зручны, бо яго вельмі лёгка намаляваць, сшыць, выпрадукаваць, вельмі лёгка мадыфікацыі розныя рабіць, што вельмі крэатыўна і рабілася. Вось, тым не менш, гэта яшчэ аўтаматычна не значыць, што для ўсіх гэтых пратэстуючых такое нацыясцвярджальнае значэнне. Але ў якасці рэкламы, то бок, што ён вельмі агромністая маса людзей пабачыла гэта ў якасці пазітыўнага сімвалу. Гэта будзе мець агромністае значэнне на перспектыву, на будучыню. Ужо цяпер значна павялічылася колькасць тых, которые, выбіраючы паміж чырвона-зялёным і бела-чырвона-белым, аддаюць перавагу чым другому, бо яшчэ у траўні праводзілася апытанне, то, здаецца, 20 на 60%, цяпер яно ўжо набліжаецца да 50% прыхільнасці аднаму і другому сімвалу у якасці дзяржаўнага. Канешне, гэта не ідэал, не тое, што многім з нас, можа, хацелася б, але, ва всякім разе, агромністы працэс ёсць. І памятаем гэтую дынамічную перспектыву, што гэта яшчэ в будучым будзе змяняцца. Вось, такім чынам, падзеі 2020 года гэта перадусім у грамадзянскай плашчыне, дэмакратычнай грамадзянскай плашчыне я бы лакалізаваў, але з наступствамі таксама для нацыябудавання. Як такі побочны прадукт, можа трошки так грэбліва гэта загучыць, але ў тым сэнсе, што гэта такі добры побочны прадукт. Дякую, Пётра. Марія Клементьева, калі ласка. Дзякуй, што нічого. Не чуваць, як бы там трэба. А цяпер нормально. Таксама дзякую за лекцыю. І у мяне такое пытанне. Я хочу його з контексту взяти апошняга выпуску беларускага проекта «Кожны з нас», у якім ви так само бралі ўдзел. Адбылася такая размова паміж Змітром Дашкевічам і прадстаўніком Святланы Ціхановскай. Вот я так тезісна, Зміцер Дашкевіч як бы настойваў на тым, што цяпер адной з формаў пратэсту, у тым ліку бяспечнага, можа быць, калі беларусы пачнуць размаўляць на беларускай мове. І ён заахвочваў, у тым ліку штаб Ціхановскай, тых лідараў, якія сёння маюць сілу, маюць уладу пэўную, як бы працаваць якраз у накірунку прасоўваць, заахвочваць людзей, яднаць людзей таксама вакол беларускай мовы. На што прадстаўнік Святланы Ціхановскай як бы даў адказ такі, што мы паважаем, любім і трэба, і будзе цудоўна, калі ўсе беларусы будуць і ведаць это як мінімум, але і размаўляць у штодзённым жыцці на беларускай мове, але выказаў такую пазіцыю, што мы хочам паважаць як бы выбар беларусаў самастойны у дачыненні да мовы. То бок мова — это все-таки выбор, як бы нібыта на сёння кожнага чалавека, ціснуць не будзем. І от у мяне да вас пытанне, канешне, не тое, як там правільна і трэба сёння якраз з беларускай мовай паступаць, але проста якія вы маеце на гэты конт заўвагі, думкі, магчыма, вот якраз на пытанне беларускай мовы сёння. Один варыянт, як я разумею, то можа, як бы есть такая рызыка, што будзе сітуацыя, як там у 90-х, што мы адпужнем, магчыма, людзей, што, магчыма, нейкая і непрыязнь там, ці што людзі як бы забаяцца таксама. Я думаю, што пэўная частка беларусаў і баіцца, што раптам зараз прыйдзе там новая ўлада, я зараз ужо ўтрымлю, і всіх прымусяць размаўляць па-беларуску. Але з іншага боку, гэта нацыянальная мова, і як бы, як я ўжо казала, там штаб мае ўлады, лідары маюць пэўную ўладу, маглі бы сёння як бы ў гэтым накірунку нацыянальным працаваць. Вот які вы на гэты маеце такія думкі, магчыма, развагі? Дзякуй, цікавае таксама пытанне. Пры ўсёй маёй прыхільнасці да важнасці ўзмацнення нацыянальнай ідэнтычнасці, і як з сённяшняй лекцыі можна было здагадацца, наколькі я па прагматычных прычынах
Ну, так само і па пачуццёвых прычынах, але таксама па прагматычных прычынах цаню важнасць мовы, унікальнай мовы, ў нашым выпадку беларускай мовы, то ўсё ж такі, ну, я больш у гэтым выпадку прызнаю рацыю прадстаўніку штаба Ціханаўскай. Па-першае, гэты ўздым ён, як я ўжо раней падкрэсліваю, мае характар грамадзянска-дэмакратычны, нацыянальнай ідэнтычнасці, ён суправаджальны, але гэта не было асновай гэтага ўздыму. Поэтому пераарыентоўваць гэта ў нацыянальнае рэчышча хутчэй за ўсё не пажадана. Нядрэнны падыход той, который ўжо ёсць у штабе Ціханаўскага, гэта так час ад часу акцэнтаваць гэты момант беларускасці. Хаця бы там навагодні выступ спадарыні Ціханаўскай, который адбыўся такім на беларускай мове, такім нацыянальным ключы, прычым такі момант сімвалічны, пачатак Новага года. Тым не менш, з іхняга боку, калі пераходзіць на беларускую мову, ці цалкам, ці хаця бы пераважна яе выкарыстоўваць, гэта насцярожыла, вельмі моцна насцярожыла большую частку пратэснага руху, каля 70% гэта рускамоўныя, і которые, як апытанне сведчаць, таксама, ўжо прызнаючы важнасць мовы як сімвалу, ўсё ж такі не гатовыя так пераходзіць на беларускую мову. Іх можа насцярожыць гэта, якой будзе палітыка у выпадку прыходу да ўлады гэтай групы. Гэта вельмі высокая рызыка і падзелаў, і непаразуменняў. Па гэтых прычынах я з разуменнем стаўлюся да пазіцыі прадстаўніка Ціханаўскай. Калі трохі перафармуляваць пастулат спадара Дашкевіча, асобы так выбітнай, вельмі заслужанай, аўтарытэтнай для мяне і для многіх, гэта значыць як пэўны зварот менавіта да грамадства, да пратэснага руху. Наўрад ці гэты зварот займее такі эфект, што там людзі пачнуць так выразна, значна пераходзіць на беларускую мову. Але калі б гэта так у нізавым плане, нізы пачалі б так нешта падобнае з бела-чырвона-белым сцягам у якасці такой формы пратэсту, альбо як у часы Польскай Народнай Рэспублікі, камуністычныя часы, як там многія веруючыя ці слабаверуючыя, але звярталіся да касцёла, проста як форма пратэсту супраць аўтарытарнай улады. Гэта ўжо трохі іншае. Так, калі ўжо нізы зрэшты трошкі не хочацца ўжываць гэтае слова, бо усе удзельнікі пратэстаў гэта выбітныя людзі, гэта вяршыня. Але у сэнсе маю на ўвазе унутры грамадства, калі б гэта спаткалася з такім значным водгукам, гэта, канешне, было б добра. У такім плане можна і варта кіраваць такія пасылы. Але каб гэта менавіта група Ціханаўскай, тыя, хто павінны з'яўляцца выражальнікамі волі, настрояў пратэснага руху, быць такім аб'яднаўчым фактарам, старацца не правакаваць расколаў, не спараджаць такіх сітуацый, каб былі расколы, то нет. Я згоден, што тут патрэбна такая збалансаванасць, асцярожнасць. Дзякуй за адказ. Марія задала вельмі цікавы кірунак дыскусіі, сапраўды, таму што гэта тое, што мы бачым і назіраем, працэсы маецца на ўвазе, внутрі культуры, внутрі грамадства, внутрі ідэнтычнасці назіраем тут і цяпер. І я бы тут адрэагаваў крышачку, Пётра, на тваю заўвагу ці на тваю прапанову, што не варта скептычна ставіцца да скептыкаў. То есть людзей, якія у гэты момант уздыма і нейкага такого разгортвання і запаўнення гэтай новай адкрыўшейся прасторы, яны выказваюць нейкія
ну, критичныя заўвагі, ці там як бы, ну, вот ідуць не разам з усімі ў мейнстріме. Да? Можа быць, вот час сапраўды паспрабаваць неяк кадыфікаваць, ну, скажем, заўважыць як бы гэтыя крытычныя закіды ці там як бы заўвагі ці аргументы і падумаць, вот як гэта включіць у супольную дыскусію, супольнае поле. Таму што мне здаецца, што і гэта вот тэма, якую Дашкевіч агучвае, яна, ну, скажем, сыходзіць з вельмі простага назірання. Ведь, глядзі, за апошнія, можа быць, 15, 20, як бы 25 год структура беларускага грамадства і беларускага змагання была вельмі ясная. Вот гэтая беларуская барыкада. Да? З аднаго боку нацыянал-дэмакратычны праект, які ну, в меншасці, ну і які там мае сваю сістэму каштоўнасцяў, там як бы мова, ну, той альбо іншай ступені, ну і гэтак далей. А з другого боку досыць такая шырокая, разлеглая зона, ну, вот аўтарытарнага кансэнсуса, які, ну, быў, прызнаем, інклюзіўны за апошнія, ну, 15-20 год, які всмоктываў там і бізнес, і карпорацыі, там, і дзяржчыноўнікаў. Ну, это не толькі АМАП все ж таки быў, да? І менавіта таму Акудовіч у свой час напісаў свой тэкст без нас. То есть ён пабаяўся замыкання беларускага праекта в субкультуру альбо, ну, вот в такое гетто. То есть все думали над тым, як разамкнуць гэтае гетто. І, ну, літаральна там 3-4 гады таму, калі все былі упэўненыя, што, ну, таких як бы ясных шляхоў на размыканне няма, раптам пачалі адбывацца цуды. Да? То есть, ну, на наших вачах. Да? То есть раптам з'явіліся зусім іншыя наклады ў беларускай літаратуры. З'явіўся феномен там папулярнага пісьменніка. Я памятаю, як все пачалі здзіўляцца чэргам да, ну, вот, да Віктора Марціновіча, напрыклад. Там як бы нейкім там, ну, вот, подпісам і накладам Людмілы Рублевскай, як бы, там як бы феномен Горвата як бы асобны. Потым паўстае такая рэч, як вышымайка, якая пачынае прадавацца, і сын Бальбай, як беларускі бізнес, ну, вот, пачынае рабіць грошы на гэтым всім. Да? То есть мы былі ну, вот, мелі такое адчуванне, што абсалютна незаўважна для аналітыкаў вырасла вот гэта grassroots гэтая, да? То есть низавая нейкая Беларусь, і яна вот цяпер пачынае прарастаць уверх. Ну, і адпаведна далучаць да сябе як бы вот пэўныя часткі гэтага аўтарытарнага кансэнсуса, вот, які размываўся як бы в апошнія гады, трэба прызнаць. Да? То есть там вот ясна, што аўтарытарызм як бы быў, працаваў і саджаў як бы вот як і раней, але ну вот штосьці было такое ў паветры. І тут раптам рэвалюцыя буржуазна-дэмакратычная, якая пачынаецца зусім з іншага месца. Да? То есть это и не бунт с одного боку внутри консенсуса, и не национал-демократичный проект, не вызвольная революция, а пачынаецца менавіта як паўстанне расійскамоўных гарадскіх, ну, вот, слоёў новых, заможных, да? То есть паўстанне беларускага сярэдняга класа, месцічаў. І гэтае паўстанне цалкам змяняе, ну, вот, саму структуру ідэнтычнасці. Причем як в плюс, вот мы казали про, ну, вот, неверагодных і знішчэння гэтых комплексаў непаўнавартасці, там вот кансенсус по сімволіцы нацыянальнай, да? Але пры гэтым заўважце, што знікаюць все беларускія кнігарні, разгромлены выдавецтвы, ну, то есть зникают все публічныя месцы, знікае культурнае жыццё. Купалаўскі тэатр робіць фантастычна прыгожую ахвяру публічную, там як бы вот самаспалення на бачным месцы, і я не сумнеюся, што гэта было варта, да? Але тым не менш, як бы у нас няма нацыянальнага тэатра,
вот, с Пенігіным як, ну, вот, гуру-інтэрпрэтатарам. То есть мы засталіся на руінах. І в гэтым сэнсе непакой пэўны, да, вот, і таго ж Дашкевіча, і мяне, зрэшты, як творца, да, то есть вот мы пачынаем думаць, вот в гэтай новай сітуацыі новых магчымых перамоваў, у якіх ужо ёсць, ну, як мінімум 3 пункта, ці 3 там суб'ектнасці, да, то есть вот гэтая новая беларускі, як бы, гарадскі сярэдні клас, які не супадае, ну, вот, як бы, з рэжымам, вот, але і не супадае з нацыянал-дэмакратычным праектам. Сам нацыянал-дэмакратычны праект альбо старая апазіцыя, ну і вот, як бы, рэшткі аўтарытарызма, які пераходзіць да тэрора, да, то есть вот, і мы інтуітыўна адчуваем, што это нейкая новая канфігурацыя. Но яшчэ ніхто з экспертаў, ну, вот так вот ясна не адрэфлексаваў, што адбылося, якія мы маем місы, і самае галоўнае пытанне, што рабіць в гэтай сітуацыі, ну, прыхільнікам стратэгічнага дзеяння, да? То есть вот што рабіць, каб, ну, вот, вернуць тое ж культурнае жыццё не абстрактна пасля перамогі, да? А вот тут і цяпер, таму што кніжкі пішуцца, ну, вот, як бы, людзі, ну, то есть все гэта мусіць адбывацца. Вот, як бы, што ты, як твоя рэакцыя вот на гэтыя развагі? Я выбачаюся, што можа быць крыху задоўга, но тут... Ну, тут я не до конца ведаю, что тут могу прокомментовать, типа раить. Ну, з перспектывы прагматыкі, то есть як бы прагматычна, ну, вот, было бы варта павесціся в гэтай сітуацыі, ну, вот такому шараговому прыхільніку нацыянал-дэмакратычнага праекта. То есть калі вот мы говорим, что а давайте яшчэ і мову вернем, да, а нам адказваюць, что, ну, вот это можа быць, ну, вот крыху не ў час, да, як бы это, ну, тактычна не... І я згодны, что я таксама в гэтым сэнсе хутчэй падтрымаю, ну, штаб Ціхановскай, да, але што ж рабіць, калі все разгромлена, калі мы на руінах? Пачалася гаворка ад таго, ці варта там штабу Ціхановскай пераходзіць на беларускую ці не беларускую. І тут разважанне ад гэтага, твоё разважанне ад гэта адштурхоўвалася, што я так зразумеў, што гэта мог бы быць такі унёсак у пашырэнне поля дзейнасці беларускамоўных. Вось. Ну, я сумнеюся, што гэтая мэта, што гэтай мэты ўдалося б дасягнуць тым, што Ціхановская штаб перайшлі на беларускую мову. Бо, значыць, ну, унутры Беларусі на дадзены момант, ну, де-факто, там, гэта нелегітымна, гэта з дапамогай рэпрэсіяў, но тым не менш на дадзены момант стары рэжым пакуль што яшчэ працягвае мець уплыў, пераход. Пётр, выбачай, я тебя перерву, просто каб сфармуляваць больш ясна, да, што вот як бы в сітуацыі, калі ёсць такое адчуванне, што беларушчына перастала быць як бы сімвалічным цэнтрам, ну, вот, як бы супраціву і вот цэнтрам вот, як бы гэтай альтэрнатывы, да? І гэтай місіі і гэтай легітымнасці у беларушчыны ўжо няма, і не факт, што як бы яна яе верне, да? То есть якую іншую ідэнтычнасць і іншую місію можна было бы прыдумаць для, ну, беларускай культуры і ну, вот мяншыняў, да, то есть беларускай мяншыні в такім як бы вузкім сэнсе. Ну, гэта так, это вот слушна заўважана, гэта мае сэнс падкрэсліць, што гэты ўздым 20-го года ён не адбыўся ў імя адраджэння беларушчыны, хоць, ну, так як кажу, гэты элемент суправаджаў, нейкім чынам спадарожнічаў гэтаму ўздыму. Вось, ну, шукаць
рэалізацыі вось менавіта ў такой доўгатэрміновай перспектыве гэта цяперашні ўздым ён не ў імя беларушчыны, но тым не менш беларушчына застаецца важнай і у той меры, у якой будзе існаваць Беларусь у якасці незалежнай дзяржавы, спадзяемся, што будзе існаваць стагоддзямі, ну то ўвесь час гэта будзе актуальным. У якасці такога фактара, мабілізатара, гэта значыць тое, у імя чаго там шырокія масы могуць паўстаць, хутчэй за ўсё не. Гэта таксама залежыць ад сітуацыі. Тут будзем бачыць, якая будзе рэакцыя грамадства, ці настрой грамадства з нагоды 25 сакавіка, бо ніколі яшчэ да гэтага часу не было, так што пасля вось такога каласальнага постэлектаральнага ўздыму 25 сакавіка набліжалася. Ну, нейкі аналаг быў там у 6-м годзе. Вось, але гэта дасць нам больш інфармацыі, якія настроі у грамадстве і як пераасэнсаваць вось ролю беларускай нацыянальнай ідэі ці беларускае адраджэнне у якасці мабілізатара. Але працэс ідзе сваім ходам, скажам, у імя грамадзянскіх дэмакратычных палітычных каштоўнасцяў грамадства ўздымаецца, але паралельна беларускамоўныя групы, групы, которые засяроджаны на нацыянальнай ідэнтычнасці, аналагічна як мноства іншых групаў, скажам, экалагічныя групы і так далей, могуць пераасэнсоўваць сваю сітуацыю і разважаць, як у новай сітуацыі тут сябе паводзіць. Ну, па вялікім рахунку, працягваць сваю справу, шукаць больш крэатыўныя спосабы рэалізацыі сваіх ідэяў, і гэта ўжо вельмі шмат. Дзякуй. Сябры, можа яшчэ пытанні, заўвагі, хто хоча падыскутаваць ці далучыцца? Мы рызыкуем упершыню скончыць блізка да запланаванага, бо звычайна мы там бязбожна расцягваем все гэтыя нашыя дыскусіі, забываючыся пра часавы фармат. Наш ж уже выйшаў час. Ну, так вот уже выйшаў. Выйшаў, мы до 8:30, мы уже і так пераседзелі. Вось, тады, Пётра, апошняе слово. Что ты скажешь там на завершение, на развитание? Жыве Беларусь. Жыве. Сябры, на гэтай аптымістычнай ноце мы развітваемся да наступных сустрэчаў. Я думаю, что будем больш крэатыўныя, больш аптымістычныя. Вот Александр штосьці яшчэ хоча сказаць, но мы ему слова не дадзім, таму што ён спазніўся. Да? Александр хіба паказвае. Толькі вітанне, это толькі вітанне. Ну да, это такое вітанне, ясно. Цудоўна. Ну все тады, да наступных сустрэчаў. Дзякуй гаспадарству. Усяго добрага, добрага вечара. Всім. Добры шлях.